Вітаю, сябры! З вамі ізноў Анархія Проста, праект, у якім я расказваю, як мы будзем жыць у шчаслівай і справядлівай анархічнай будучыні. І сёння я адказваю ўжо на сёмае пытанне ад падпісчыка. Яно гучала так. Якім чынам у існуючых умовах улада мусіць апынуцца ў руках анархістаў, каб потым ужо перадаць яе в органам самакіравання народу? У самім гэтым пытанні закладзеная пэўная недакладнасць. Анархісты якраз лічаць, што захоп рэвалюцыянерамі дзяржаўнага апарату, нават калі гэта робіцца самымі лепшымі намерамі, нічога добрага не прынясе. Усе спробы ўсталяваць бескласавае грамадства зверху сканчаліся дыктатурай і таталітарызмам. Аднак пытанне сапраўды важнае, бо яно наўпрост закранае пытанне нашай стратэгіі і тактыкі. Сапраўды, як мы плануем дабіцца заяўленай мэты перадачы усей паўнаты ўлады в органам самакіравання? І вядома, калі ты ўступаеш на глебу прагнозаў на будучыню, гэта заўсёды мае нешта ад фантазёрства, бо ты разважаеш аб тым, чаго яшчэ не было. У незалежнай Беларусі яшчэ не адбылося ніводнай рэвалюцыі, тым больш анархічнай. І нават рэвалюцыя 1917 года, лютаўская і кастрычніцкая, была ў Беларусі толькі адгалоскам здарэнняў, якія адбываліся ў метраполіі. Але давайце ўсё ж рызыкнем і ступім на гэту нязведаную глебу. Як анархізм будзе перамагаць у Беларусі? Я бачу дасягненне гэтай мэты ў тры этапы. Першае – падрыхтоўка свядомасці. Другое – паўстанне. Трэцяе – усталяванне інстытутаў самакіравання. Давайце падумаем, як гэта магло б выглядаць на практыцы. Падрыхтоўка свядомасці людзей да рэвалюцыі – гэта ў першую чаргу адукацыя, то бок прывіццё людзям каштоўнасцяў і культуры анархізма. Да гэткіх каштоўнасцяў адносяцца салідарнасць, узаемадапамога, крытычнае мысленне, уменне дамаўляцца, асабістая свядомасць і адказнасць. Ролік, які вы зараз глядзіце, таксама ёсць часткай гэтай працы, як і, напрыклад, бібліятэка «Вольная думка» ў Мінску, у якой кожны жадаючы можа азнаёміцца з радыкальнай літаратурай і абмеркаваць яе з іншымі анархістамі. Падрыхтоўка свядомасці – гэта яшчэ і нізавая арганізацыя людзей. Людзі мусяць аб'ядноўвацца па месцы працы, па месцы жыхарства для самых розных мэтаў, не абавязкова палітычных. Нават дамова суседзяў аб уборцы пад'езда па чарзе, альбо тусоўка сяброў, якая рэгулярна збіраецца гуляць у футбол – гэта ўсё самаарганізаваныя супольнасці і ў пэўным сэнсе палітычнае дзеянне. Бо ў такіх супольнасцях ствараюцца гарызантальныя сувязі, якія аб'ядноўваюць людзей па-за дзяржавай. Анархісты мусяць спрыяць любым самаарганізаваным ініцыятывам, любым нізавым супольнасцям. Усё гэта – парасткі новага грамадства. Можна рабіць і многае іншае, аднак анархісты тут, вядома, абмежаваныя і сваімі сціплымі рэсурсамі, і няспыннымі рэпрэсіямі дзяржавы, якая то натраўлівае спецназ на сустрэчы анархістаў, то блакуе анархісцкія сайты, то забараняе анархісцкую літаратуру. Вядома, ніякая адукацыя сама па сабе не можа скінуць рэпрэсіўную сістэму. Патрэбнае радыкальнае пераразмеркаванне улады і уласнасці – усяго таго, што зараз належыць альбо буйному бізнесу, альбо дзяржаве. Заводы, фабрыкі, тэхналогіі, інфраструктура – усё гэта мусіць перайсці ў рукі дэмакратычных інстытутаў. То бок працоўных калектываў, кааператываў, муніцыпалітэтаў. Гэта трэба, па-першае, для таго, каб адабраць у багатых і ўплывовых людзей усе рычагі ўплыву на простых працоўных. А па-другое, для таго, каб усе гэтыя багацці, якія ёсць у нашай краіне, пачалі ўрэшце працаваць для нас і паляпшаць нашае жыццё, а не жыццё асобных чыноўнікаў і мільянераў. На практыцы гэта будзе выглядаць як пераход фірм і прадпрыемстваў пад кантроль працоўных калектываў. Пераход многіх з іх у кааператывы. Пераразмеркаванне жылога фонду і нерухомасці на карысць сем'яў без жытла і перадачу ўсіх ведаў і тэхналогій у адкрыты доступ, у вольнае карыстанне. Што датычна органаў улады, то выканкамы і міністэрствы мусяць быць цалкам скасаваныя. У пераважнай большасці гэта проста паразітычныя органы, ад якіх шкоды болей, чым карысці. Яны не толькі высмоктываюць нашыя сродкі, але і перакрываюць кісларод усім ініцыятывам знізу.
Дастаткова прыгадаць, што як толькі ў Беларусі падняўся валанцёрскі рух у дапамогу медыкам, якія змагаюцца з каранавірусам, дзяржава адразу ж вылезла з прапановамі паставіць яго пад кантроль і абмежаваць. Альбо як у Бараўлянах, дзе дзяржаўныя камунальшчыкі з каранём выкарчоўвалі дрэвы, якія мясцовыя жыхары пасадзілі сваімі рукамі каля сваіх дамоў. Альбо перакопвалі полі, якое абустроілі самі людзі, каб іграць у футбол. І такіх прыкладаў на кожным кроку. Дзяржаўныя органы – гэта механістычныя, мёртвыя, бездушныя структуры, якія вынішчаюць усё самае свежае і прагрэсіўнае ў грамадстве, замінаюць жывой чалавечай актыўнасці. Арганізацыя грамадства мусіць ажыццяўляцца на мясцовым узроўні в органамі самакіравання, саветамі, асамблеямі, камунамі, неважна, як іх назваць. Аб гэтым я ўжо здымаў асобнае відэа, абавязкова гляньце. В органы самакіравання мусіць фарміравацца не зверху, а знізу, шляхам прамой дэмакратыі. Ну а асобныя рэпрэсіўныя органы, такія як КДБ ці СБП, мусяць быць увогуле расфарміраваныя пад ноль, а іхнія кіраўнікі і актыўныя функцыянеры аддадзеныя пад суд. Усё гэта магчыма толькі па выніках усенароднага паўстання. Я не ведаю, якую форму яно прыме. Магчыма, гэта будзе нешта накшталт Майдану. Працяглая пратэсная акцыя у цэнтры сталіцы, якая адбываецца на фоне палітычнага крызісу і развалу органаў дзяржкіравання, альбо серыя спарадычных спантанных бунтаў з захопам дзяржаўных установаў, як гэта было ў арабскіх краінах. А цалкам магчыма, што я тут як тыя генералы, якія заўсёды рыхтуюцца да мінулых баёў. І новая рэвалюцыя прыме нейкую абсалютна іншую, раней невядомую форму. І ўрэшце усталяванне інстытутаў. Тое, дзеля чаго, у прынцыпе, ўсё папярэдняе і рабілася. Не будзем хаваць, гэты этап самы складаны, бо, што праўда, большасць рэвалюцый сканчаецца прыходам да ўлады новых узурпатараў, якія часта бываюць нават больш аўтарытарныя, чым папярэднія. У першыя ж дні пасля паўстання усе сферы жыцця грамадства, ад жыллёва-камунальнай гаспадаркі да аховы вуліц, мусяць узяць на сябе в органы самакіравання. Сёння для многіх гэта можа падацца казкай. Маўляў, ой, паглядзі, які ў нас народ, якое ім самакіраванне. Аднак жа беларусы ўжо не раз і не два паказвалі, што могуць самаарганізоўвацца і выконваць патрэбныя грамадству функцыі нічым не горш, чым дзяржава. Напрыклад, у 2011 годзе пасля выбуху ў метро таксісты і звычайныя кіроўцы бясплатна развозілі па дамах і па месцах працы мінчан, якія не маглі дабрацца самі. Падчас урагану Хавьер у 2013 годзе беларусы масава выйшлі ў свае двары для расчыстки снегу, дапамагаючы адзін аднаму. Яны не чакалі, пакуль гэта за іх зробяць дзяржаўныя жэсаўцы. Ужо згаданы валанцёрскі рух падчас пандэміі падняў на ўзаемадапамогу тысячы людзей. Беларусы сабралі 250 тысяч долараў за полтора месяца на дабрачынныя рахункі, раздабылі альбо пашылі сотні тысяч масак, дзясяткі тысяч камплектаў індывідуальнай абароны. Адна толькі ініцыятыва Hackerspace аказала дапамогу 456 медычным установам у 142 населеных пунктах. Самаарганізацыя прыняла вельмі разнастайныя формы. Хтосьці шыў маскі, хтосьці расклеіваў улёткі, хтосьці дапамагаў старым усе ў пад'ездзе, нехта рабіў ежу і раздаваў яе бездомным. І так заўсёды здараецца, калі дзяржава не замінае, бо людзям уласціва ствараць гарызантальныя структуры і дапамагаць адзін аднаму. Берасцейскі рух супраць заводу АКБ, незалежныя блогеры і іхнія кампаніі, культурніцкія ініцыятывы. Усё гэта самаарганізацыя і ўзаемадапамога. Кожны робіць патроху, а разам мы сіла. І ніякіх начальнікаў і камандзіраў. І вядома, на гэтым трэцім этапе нас чакае максімальная колькасць складанасцяў. Гэта і небяспека таго, што рэвалюцыянеры перарадзяцца ў новую кіруючую верхушку, аб чым, дарэчы, я таксама ўжо здымаў відэа. І небяспека знешняга, узброенага ўварвання, якое ўжо пагубіла некалькі анархісцкіх рэвалюцый. Таму наша мэта, каб структуры, накшталт пералічаных вышэй, былі максімальна моцныя і загартаваныя яшчэ да пачатку паўстання. Народныя саветы, асамблеі, калектывы працоўных пры падтрымцы арганізацыі анархістаў мусяць непасрэдна пасля рэвалюцыі ўзяць у свае рукі ўсё грамадскае жыццё. І арганізаваць не толькі пераразмеркаванне ўлады і маёмасці, але і пачаць вырашаць жыллёвае пытанне, і вырашаць пытанне аховы грамадскага парадку і знешняй абароны. Прасцей кажучы, народ
праз самаарганізаваныя структуры мусіць заявіць пра сябе як пра суб'ект улады. Зараз я знаходжуся ля доміку, дзе адбыўся першы з'езд расійскай сацыял-дэмакратычнай працоўнай партыі. Тады, у 1898 годзе, 9 чалавек з розных куткоў расійскай імперыі сабраліся тут і вырашылі раз і назаўжды пакончыць самадзяржаўем. І нягледзячы на тое, што на гэтым з'ездзе не было выпрацавана ні статута, ні праграмы партыі, а ўжо праз некалькі дзён амаль усіх ягоных удзельнікаў арыштавала паліцыя. Нягледзячы на тое, што іх было ўсяго 9 чалавек, яны з дапамогай тысяч іншых рэвалюцыянераў усё ж змаглі расшатаць гэту агромную машыну тэрору і несправядлівасці, падняць працоўныя масы і адправіць царызм на звалку гісторыі. Я не заклікаю зараз капіраваць шлях РСДРП ці тым больш іхнюю ідэалогію. Я хачу толькі нагадаць, тое, у якой краіне мы жывем, у канчатковым выніку залежыць толькі ад нашых асабістых высілкаў і ад нашай асабістай смеласці. Хто б не казаў вам, што будучыня ўжо вырашаная за нас, што светам здольныя руліць толькі багатыя, не верце. Заўсёды і ва ўсе часы гісторыю рабілі людзі, якія паверылі ў свае сілы. І я хачу, каб сёння гэта былі мы. З вамі быў Мікола Дзідок. Усім добра і крытычнага мыслення.